Сёння вы даведаецеся пра асаблівасці гукаў О, Э, А ў беларускай мове, а таксама пазнаёміцеся з правапісам літар О, Э, А. Прачытаем пары слоў. Вызначым націскныя склады. Жолуд. Жалуды. Дом. Дамы. Речка, рака, стрелы, страла. Звернем увагу на першее слово у парах. Под натиском вымовляются галосные гуки О, Э. Замест их у ненатискных складах вымаўляецца галосны гук А. У беларускай мове літары О, Э пішуцца ў націскных складах. У ненаціскных складах замест іх пішацца літара А. Мост, масты, стрэхі, страха. Разгледзьце схему. Давайце раскажам з дапамогай яе правіла правапісу слоў з літарамі О, Э, А. У беларускай мове пад націскам пішуцца літары О, Э. Замест іх не пад націскам пішацца А. Паслухайце казку пра вожыка. Звярніце ўвагу на словы, якія замяняюць малюнкі. Жыў-быў вожык. У яго быў цудоўны домік пад соснамі. Вожык вельмі любіў гуляць у хованкі, слухаць рэха, купацца ў рэчцы. У вожыка быў сябар лось. Яны праз мост хадзілі гуляць у бор. Садзіліся пад магутным дрэвам і слухалі гудзенне пчол. Аднойчы пад сасной вожыку і ласю сустрэліся ваўкі. Сябры папрасілі дапамогі ў пчалінай сям'і. Яна, як страла, накіравалася на ваўчыную стаю і пагнала іх цераз далёкія масты. Узрадаваныя сябры рушылі да сваіх дамоў. Прачытаем словы, якія сустрэліся ў казцы. Растлумачым, якія літары ўставім на месцы пропускаў. Домік пад націскам літара О. Дамоў не пад націскам літара А. Пад соснамі пад націскам О. Пад сасной не пад націскам А. Лось. О напісалі пад націскам. Ласю. А не пад націскам. Пчол. О пад націскам. Пчаліны. А не пад націскам. Пазнайце чараўніка, пра якога ідзе размова ў загадцы. Без машын масты кладзе, ён зімою па вадзе. Гэты чараўнік мароз. Уставім у словы патрэбныя літары. Масты. Вызначым націскны склад. Не пад націскам літара А. Па вадзе не пад націскам літара А. Давайце зменім словы так, каб замест А стала О. Мост, мосцік. Водны. Прачытаем тэкст. Ласі. Дружная сямейка адпачывала. Драмала ласіха. Маленькая ласяня схавалася ў снезе.
Лось стоял и чуйно ловил незнакомые пахи. Выпишите слово с пропущенными литерами. Уставьте замест кропок литеру О або А. Поставьте на паузу. Выполните задание. Давайте проверим. У слова «лоси» уставили «а» не под натиском. Лосиха. «А» не под натиском. Лосяня. Не под натиском «а». У слове «лось» «о» под натиском. Сёння вы даведаліся, што літары О, Э пішуцца ў націскных складах. Замест іх у ненаціскных складах пішацца літара А.